Пытанне аб пераўвасабленні былога будынка гарвыканкама ў музей горада паўстала летась падчас падрыхтоўкі да выдгарадка да абласных дажынак. І вось ужо музей справіў наваселле. Рэканструкцыю будынка правялі за кошт сродкаў з раённага бюджэту. На будаўнічыя работы пайшло менш за 2 месяцы, і сёння будынак цалкам змяніў аблічча звонку і ўнутры. Цяпер тут 4 залы – гістарычная, этнаграфічная, мастацкая і літаратурная. Галоўная экспазіцыя прысвечана да выдгарадоцкай гісторыі. Основным стержнем проходит тема истоков, тема старожитности. И раскрывается она, конечно, через археологические находки с городища на Замковой горе, фотографии, копии документов, иконы и православные, и католические, что я могу, старопечатные издания здесь. Задача сучасных да выдгарадчукоў багацце гістарычнай і культурнай скарбніцы сваёй малой радзімы захаваць і перадаць нашчадкам. Поставлена задача также оформить так называемый музей под открытым небом. Сегодня площадка, которая имеется рядом с существующим зданием, она позволяет в радиусе 20-30 соток именно оформить эту экспозицию. Плануецца, што музей под открытым небом у Давыдгарадку з'явіцца ўжо до конца гэтага года. Марыя Кобец, Аліса Грыхарчук, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».